Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Кася, ну дзе ты там? Перадача ўжо пачалася. Я скачу! Мой хуткі конік, все, я тут. Прывітанне ўсім. Ого, Кася, ты з самай раніцы ў сядле. Канешне, а калі я хочу стаць зоркай коннага спорту? Ой, зноў нешта придумала. І калі ты гэта вырашыла? Учора, калі пабыла з сябрамі на экскурсіі ў конна-спартыўнай школе, і мне дазволілі праехацца на кані. Уяўляеце? Здорово! І пра што ты там даведалася? Шмат пра што. І першае, бываюць розныя віды коннага спорту. Напрыклад, выездка. Гэта калі конь з вершнікам прыгожа выступаюць, амаль танцуюць. Сапраўды, вельмі прыгожы від спорта. Ці яшчэ канкур. Гэта праходжанне дыстанцыі з перашкодамі. Ого, які няпросты від. Гэта яшчэ што? Вось коннае трохбор'е яшчэ складаней. Трэба і ў манежы сябе добра паказаць, і прабегчы хутка, а потым яшчэ перашкоды адолець. Сапраўды складана. Але самае цікавае і самае галоўнае, спартсмен і яго конь – гэта адна каманда. Яны лепшыя сябры і павінны разумець адзін аднаго з паўслова. Інакше быць не можа ў такіх відах спорту. Вось таму я і трэніруюся з самай раніцы, пакуль на цацачным кані, а потым, калі пачнуцца заняткі, буду вучыцца па-сапраўднаму. І які з відаў коннага спорту ты выбрала? Вядома, выездку. Так і бачу сябе верхам, у прыгожым касцюме. І мы так з конікам танчым пад музыку. На, мой верны конь! Ля-ля-ля, ля-ля. Пазнаю нашу Касю. Галоўнае добра выглядаць. Нічога страшнага, яна ж дзяўчынка. Што вы кажаце? Не, нічога. Ты трэніруйся. Ага. А можа спынішся і мы разам мульцік паглядзім? Мульцік? Абавязкова! Адпачні, мой конік, і таксама мульцік паглядзі. А зараз гульня. Зноў хованкі ці даганялкі? А вось і не. Усё, як ты любіш, Лесік, у веру, не веру. Няўжо? І чаму ты выбрала гэтую гульню? Бо калі я была ў конна-спартыўнай школе, там столькі неверагоднага расказалі, што я вырашыла падзяліцца гэтым з усім светам. Але ў гульні веру, не веру трэба хоць адзін раз нешта прыдуманае сказаць. Каб вас з гледачамі заблытаць. Будь спок, я ўсё прыдумала. Вось як! Тады пачынай. І вы, сябры, таксама адказвайце разам з намі. А калі што, падказвайце. Увага! Пытанне першае. Ці верыце вы, што продкі сучасных коней былі ростам усяго 20 сантыметраў, а вагой каля 5 кілаграм? Час пайшоў. Ну, якія будуць думкі? Коню 20 сантыметраў? Гэта ж памерам скота. Нешта мне здаецца, што яна гэта выдумала. Дзяўчынкі і хлопчыкі, як вы думаеце, Кася гэта выдумала? Лічаць, што выдумала. Тады так і адкажам. Кася, мы не верым. Не было такіх продкаў у нашых коней. Не верыце? І дарма, бо гэта чыстая праўда. Вучоныя высветлілі, што продак нашых сучасных коней сапраўды быў вельмі маленькім. Назвалі яго Эагіпус. І жыў ён 55 мільёнаў гадоў таму. Ого! Нават я гэтага не ведала. І я. Вось так. Цяпер ведаеце. Здзівіла я вас? Яшчэ як. Давай далей. Добра. Другое пытанне. Ці правда, што коні умеюць смяяцца? Думаеце? А як жа інакш? Ёсць нават выраз, і ржэе конь. Але гэта не значыць, што конь на самой справе смяецца, калі іржэ. А што ён робіць? Можа, проста размаўляе так. Можа і так. Сябры, а вы як лічыце? Меркаванні раздзяліліся. Адны згодныя з табой, другія са мной.
Дык што мы вырашаем? А можна я адказнасць на сябе возьму? Можна. Мы ж не супраць, правда, сябры? Тады, Кася, мы готовыя. Так, я слухаю. Мы лічым, што гэта няправда. Коні не смяюцца. Іх іржанне гэта не смех, а хутчэй размова. І гэта правільны адказ! Малайцы! Ура, Лесік, ты малайчына. І вось яшчэ што цікава. Многія думаюць, што коні умеюць усміхацца. Прыкладна вось так. Сапраўды, вельмі падобна на усмешку. Але гэта няправільна? Не, так яны робяць, калі стараюцца пазнаць нейкі пах, які іх вельмі зацікавіў. Значыць, усмешка дапамагае нюхаць? Менавіта так. Неверагодна! Кася, ты такая малайчына! Столькі новага і цікавага нам сёння распавяла. Так, і гульня нам вельмі спадабалася. Дзякуй. Калі ласка, я старалася, толькі вельмі стамілася быць сур'ёзнай. Можна мне адпачыць і зноў стаць звычайнай Касяй? Вядома, можна. Ура! Адпачываем усе разам і глядзім мультфільм. Сябры, а зараз надышоў час для самага прыемнага. Для падвядзення вынікаў аднаго з нашых конкурсаў. Памятаеце, мы абвясцілі яго раней. Забыліся? Ну вядома, гэта ж было летом, а зараз восень. Школьныя клопаты, шмат спраў. А давайте нагадаем, што гэта было за летняе заданне. Давайте нагадваем. А як выглядае гэтая папараць-кветка? Калі яе ніхто не бачыў, як здагадацца, што гэта яна, калі знойдзеш? Сапраўды, цікавае пытанне. Лесік, ты што-небудзь пра гэта ведаеш? Паданне кажа, што яна прыгажэйшая ва ўсім свеце і вылучае чарадзейнае святло. Калі яе ўбачыш, не зблытаеш. А, святло, значыць. А пялёсткаў у яе колькі? Вось гэтага я не ведаю. А давайте попросім нашых гледачоў намаляваць папараць-кветку і даслаць нам. О, цудоўная ідэя! Сябры, аб'яўляем конкурс на самую прыгожую папараць-кветку. Вось такое было заданне. І бачыце, колькі лістоў прыйшло? Усе вельмі пастараліся, усе малайцы. Усе. Вялікі дзякуй за ўдзел, сябры. Але пераможца ў нас сёння адзін, ці правільней адна. Гэта Діяна Дзюбкіна з аграгарадка Насовічы Добружскага раёна Гомельскай вобласці. Паглядзіце, якая прыгожая, сапраўды чарадзейная папараць-кветка ў яе атрымалася. Яна зяе, Асвятляючы ўсё навокал. усё, як ты і казаў, Лесік. Так, малайчына Діяна. А ў сваім лісце Діяна вось што напісала. Прывітанне, мой любімы добраранак. Прывітанне, Діяна! Мне 7 гадоў, і я вельмі чакаю кожны выпуск вашай праграмы. Нам вельмі прыемна гэта чуць. Дзякуй табе. Слухайце далей. Разам са мной добраранак глядзіць і мой малодшы братик Улад. Яму 4 гады. Салют, Улад! Салют! Дасылай ты нам свае малюнкі. Бяры прыклад сястрычкі. А вось самае цікавае. Я намалявала вам папараць-кветку, якая мне прыснілася, бо сапраўдную я ніколі не бачыла. Вось. Ого, якія яркія ў цябе сны, Діана. Просто неверагодныя. І я б хацела такія ўбачыць. За свой цудоўны малюнак ты, Діяна, атрымліваеш першае месца ў конкурсе. І падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». Віншуем! Зазірай у паштовую скрыню, хутка да цябе прыйдзе бандэролька. Ну а зараз мультфільм. Ну вось і ўсё на сёння, сябры. Наперадзе новы дзень і новыя цікавыя прыгоды. Новыя веды. Ой, а мне якраз час у школу ісці. Як і многім нашым гледачам. Удачы вам усім і добрых адзнак. А тым, хто
яшчэ не ходзіць у школу, вясёлую гульню. Да пабачэння, сябры. Мы зноў сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!